Доброй раніцы ўсім. Сёння нядзеля. Прыехалі ў касцёл на святую імшу. Бачив, що гэта сподобалося іудеям, схапив так само і Петра, і были дні празнаков, і, стрымаўшы яго, посадив у цямніцу, і загадаў 4 жаўнерам вартаваць яго, маючы намер пасля Пасхі выдаць яго народу. Так Петра вартавалі ў цямніцы, а касцёл рупліва маліўся за яго да Бога. У тую ноч, калі Ірод хацеў выдаць яго, той спаў паміж двумя жаўнерамі, скаваны падвойнымі ланцугамі, і ахоўнікі каля брамы вартавалі цямніцу. І вось ангел Пана з'явіўся перад ім, і святло заззяла ў цямніцы. Штурхнуўшы Пятра ў бок, разбудзіў яго і сказаў: «Устань хутчэй». І ланцугі ўпалі з рук ягоных. І сказаў яму ангел: «Падперажыся і завяжы свае сандалі». І зрабіў так. Пасля кажа яму: «Адзень плашч свой і ідзі за мной». Калі выйшаў, пайшоў следам за ім, не ведаючы, ці праўдзівае тое, што робіць анёл. Думаў жа, што гэта з'ява. Мінуўшы першую і другую варту, яны падышлі да жалезнай брамы, што вяла ў горад, якая сама адчынілася перад імі. Выйшаўшы, яны перайшлі адну вуліцу, і раптам анёл пакінуў яго. Тады Пётр, апамятаўшыся, сказаў: «Цяпер сапраўды ведаю, што Пан паслаў анёла свайго і ўратаваў мяне ад рукі Ірада і ад усяго, чаго чакаў народ юдэйскі». Гэта Слова Божае. Яны же казали: одним Яном Хрестителем, другие ж Іллею, а іншие